Месяц май стаў радасным для віцебскай дыяцэзіі з нагоды асвячэння новай святыні ў вёсцы Ураджайнай у Глыбоцкім раёне. Абрад асвячэння касцёла Маці Божай Ружанцовай здзейсніў біскуп Олег Буткевіч. Цікава, што назва парафіі тая самая, што і 100 гадоў назад святога Іллі. Великая радость того, что возникла еще одна святыня, еще одно место, где будет возноситься в небо хвала Богу. И радость того, что есть место, где люди могут отпочить душой, могут встретиться с Богом, куда могут принести свои молитвы, просьбы, где могут вылечить свое сердце. Ну і гэта знак, з іншого боку, це знак віри тих людей, які будували гэты касцёл. Це знак того, що віра живе, що вона узмацняється. І хотілося б пожадати, щоб гэты касцёл, гэта святыня заўсёды була поўная людьми, каб заўсёды з гэтых муров у небо возносилася живая молитва, молитва сердца, молитва на прославление всемогутнього Бога. Касцёл, які асвяціў біскуп Буткевіч, перабудаваны з калгаснай сталоўкі. Будоўля расцягнулася на цэлае дзесяцігоддзе праз адсутнасць стабільнага фінансавання. Сакральная прыгажосць паўстала ўраджайным дзякуючы руплівасці саміх парафіянаў і айцоў капуцынаў з Докшыц. Меня избрали как секретаря и бухгалтера. Тут я собрала немного людей, начали собирать деньги. Ездили на базар, ездили по костелах собирали, по хатах собирали, по дяры у них ездили, деньги собирали. Потом нам помог районное начальство, нашего колхоза помогли, директор и другие директоры, и что, следующего колхоза. В общем, люди отгукнулись и понемногу и так побудовали костел наш. Один человек сказал так, коли есть у костел, то есть у недзе ў вёсцы, то эта вёска живе. Бо есть место, куда человек может заўсёды прийти и помолиться, то есть и скласти некую свою, то есть удячность Пану Богу за плённые працы своих, то есть и тому, то есть вельми важно, то есть как у таких местах, где может нам выдается, что это тихо, забитое, то есть такое, что уже никому не потребное, и оно наоборот, то есть отражается, становится великим. Потому что заўсёды вакол касцёла збіраюцца людзі. Касцёл прыгожы, каменная абліцоўка сценаў, шулы з чырвонай цэглы, вежачка са званом і крыжам наверсе. Аўтар гэтай прыгажосці беларускі архітэктар і мастак Валер Шчасны. Ён зрабіў і праект касцёла, і аздобіў яго ўнутры. Это доброе, светлое место, где можно побыть одному и поговорить с Богом, извернуться с вырашением своих проблем до Бога. Ну, это те, кто приходит до костела, эти церкви ведаются лишь за меня. Основная тема – это єднання. Єднання крижов, в основному такі композиції. Ну, і ще і крижовий шлях, ви, мабуть, зауважили, що тут він стилізований, він знаковий. Крыж несе крыш, это то, что мне вот пашанцавала зробіць так у жыцці. Стацыі крыжавага шляху аформленыя па-мінімалісцку. Сапраўдная адметнасць касцёла крыху вышэй. Дарога святла, 14 абразоў, якія распавядаюць гісторыю ад уваскрасення да спаслання Святога Духа. Пранікнёныя выявы, створаныя ў стылі ўсходняй іканаграфіі. Над алтаром вялікі крыж святога Дам'яна, копія таго абраза распятага, які натхніў на пакаянне святога Францішка. Пры ўваходзе ў касцёл кідаецца нетыповы для сакральнага будынку элемент. Пад алтаром змешчаны млынскі жорн. Ён нагадвае пра хлеб, плён працы рук людскіх і пра эўхарыстыю, якая немагчымая без чыстага пшанічнага хлеба. Это таксама знак, вобраз той прыгажосці, якая павінна быць у душы чалавека, бо Бог ёсць прыгожы. Касцёлы святыні маюць пра гэтую прыгажосць Божую нам нагадваць. Касцёл з нагоды свята поўны людзей. Сабраліся і мясцовыя вернікі, і людзі з суседніх парафій. Алтар упрыгожаны кветкамі, дзесяткі белых ружаў. Урачыстасць, якая бывае толькі аднойчы. Мы приехали сюда, потому что тут наш дом, тут живе наша маці, и приехали на великое свято.
свята асвячэння касцёла, якое вельмі важна, я лічу, для ўсёй Глыбоччыны, паколькі тут будзе новы Божы дом у новым абліччы, і прыхажанам гэта вельмі важна. Я сегодня радуюсь, что у нас отбывается свято, великое свято. У гэтай вёсцы, дзе столькі часу не было месца малітвы. Гэта месца, якое будзе збіраць усіх людзей, маладых, дзяцей, старэйшых, і кожны можа знайсці тут вельмі прыгожую сустрэчу з Богам. Біскуп Олег Буткевіч увайшоў у касцёл ціха, укленчыў на хвіліну перад алтаром, скіраваўся ў закрыстую, каб вярнуцца з урачыстай працэсіяй і пачаць літургію. Дзякую айцу Марыку за гэтую прыгажосць. Не проста святыню, а прыгожую святыню. Бог ёсць прыгожы, і яго святыня мае быць прыгожай, кажа біскуп. Бог ёсць месца, дзе чалавек найбольш сябе рэалізуе як істота духоўная. Вось тут мы сябе адчуваем не проста фізічнымі людзьмі. Тут чалавек знаходзіць заспакаенне чагосьці намнога глыбейшага, што перавышае ўсе нашыя зямныя пачуцці. Бо менавіта ў храме мы сустракаем, яднаемся з тым, хто дае чалавеку яго духоўны пачатак, з'яўляецца крыніцай яго асобы з Богам. Асвячэнне касцёла пачынаецца з літаніі да ўсіх святых. Нягледзячы на тое, што касцёл невялікі, у ім прадугледжана месца для хору і арганіста. Хор з докшыцкай парафіі упрыгожвае літургію. Гучыць арганная музыка, спевам пералічваюцца імёны Багародзіцы, апосталаў, прапаведнікаў і пакутнікаў. Людзі адказваюць: «Маліцеся за нас». Стагоддзі гісторыі касцёла нібы праплываюць пад скляпеннямі новага храма. Біскуп пранікнёна спявае малітву асвячэння, намашчае асвечаным алеем алтар святыні. Водарам кадзіла напаўняецца храм. Пастыр прамаўляе: «Няхай у касцёле яснее святло Хрыста», ды чыркае запалкай, каб запаліць дагэтуль патушаныя свечкі. «Дзякуем пану Богу», прамаўляе біскуп напрыканцы, ды яшчэ раз віншуе вернікаў. Пачынае служыць эўхарыстычную літургію, найвялікшую малітву касцёла, падчас якой хлеб і віно будуць ператвораныя ў цела і кроў Хрыста, каб стаць спажыткам для вернікаў. Напрыканцы літургіі вернікаў павіншавалі айцец Марык Пасюк і айцец Андрэй Жылевіч, віцэ-правінцыял капуцынаў у Беларусі. Тацяна Малатоўнік, прадстаўніца райвыканкама, зачытала прывітальнае слова ад яго старшыні Олега Морхата. У гэты святочны дзень жадаю усім вернікам моцы духа і веры, любовы і ўзаемапаразумення, здароўя і дабрабыту. Давайте будем заўсёды шанаваць тых, хто сваёй плённай самахвярнай працай заслужыў для нас годнае хрысціянскае жыццё. Давайте несці ў свет любоў, праўду і святло. Асвячэнне касцёла ў Ураджайным завяршылася благаслаўленнем біскупа Олега. Гэта было яго першае асвячэнне святыні. Малады біскуп шмат моліцца і перажывае за даручаны яму папам Францішкам мясцовы касцёл, віцебскую дыяцэзію. Як пастыр ён добра разумее, што касцёл – гэта не толькі камяні і муры храму. Касцёл – гэта перадусім людзі. Пажадаем жа біскупу Олегу, вернікам Ураджайнага і айцам капуцынам грунтоўнага трывання ў Хрысце,